Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. 19 жніўня Каардынацыйная рада сабралася на сваё першае пасяджэнне. Не ў поўным складзе, да прыкладу, так і не ўбачылі мы на пасяджэнні Святланы Алексіевіч, але гэта не галоўнае, бывае по-рознаму. Па заканчэнні, да прыкладу, пасяджэння адзін з сябраў, адна з сябраў рады, Ганна Севярынец, заявіла пра свой выхад з гэтай рады. Ну і як працяг, буквально некалькі хвілінаў таму стала вядома, што распачатая крымінальная справа датычна Каардынацыйнай рады і абвінавачваюць у спробе ці намеры захопа ўлады. Пра ўсё гэта, прычыны сыходу і пра справу мы сёння і пагаворым у нашым эфіры з Ганнай Севярынец. Добрый дзень, спадарыня Ганна. Добрый дзень. Спадарыня Ганна, давайте, можа быць, з самага пачатку. Наколькі нечаканым стала для вас вось сённяшняя, цяперашняя фактычна навіна пра гэтую крымінальную справу? Пагрозы ж гэтыя прагучалі яшчэ, здаецца, 18-го. То бок было зразумела, што ідэя такая ёсць ва ўлады, і артыкул нават быў названы, па якім будзе магчыма заведзена справа. Ну, то бок мы ўсе, хто ўчора ішоў на гэтае паседжанне, мы ўсе разумелі, што такія наступствы могуць быць. Таму навіна не стала нечаканай, я проста яе перажыла па-свойму. Я учора з рады выйшла, і атрымліваецца, што непрыгожа, як это так? Што мяне можа ў гэтай сітуацыі ўсё ж такі захаваць нейкую чалавечую годнасць. Я не адмаўляюся ад таго, што я была на гэтым паседжанні, што я сапраўды прыняла запрашэнне стаць сябрам рады, і больш за тое, калі прыкладам таксама мяне да гэтай справы крымінальнай далучаць, на любым допыце я буду сведчыць, што тая пазіцыя, якую займала рада, яна была самай мяккай з магчымых, і ніякія радыкальныя рэчы не маглі там быць прынятымі. Давайте вось ўсё ж таки, калі вы ўжо пачалі, я хацеў крыху пазней, але калі пачалі гэта казаць, давайте ўсё ж таки пра прычыны. Чаму вы вырашылі, прычым не то, што там ад пачатку вам сказалі, вы там яшчэ сказали не, можа не, але вот прыйшлі на пасяджэнні, папрысутнічалі, нават на сайце Каардынацыйнай радзе ўжо было ваша фота. Чаму? Вот што стало нагодай? Атрымліваецца, што той унутраны, разумееце, што это былі вельмі два цяжкія дні, калі прымалася рашэнне. Гэта ж было рашэнне не эмацыйнае увайсці ў Каардынацыйную раду. І я вельмі доўга вагалася і з пазіцыі ўласнай кампетэнтнасці, бо я не палітык, і я не адчуваю кампетэнцый ніякіх у нейкіх палітычных такіх сур'ёзных справах. Гэта па-першае. Па-другое, канешне, звычайны, нават не звычайны, а такі нейкі жывёльны страх, які быў, і 2 дні гэта ішла ўнутраная барацьба, і паколькі я маю такі тэарэтычны досвед 37-го года, ён увесь час са мной, то я, канешне, прымерыла на сябе падчас гэтай унутранай працы над сабой усе вядомыя мне катаванні, і прымерала, што я змагу вытрымаць, што не змагу вытрымаць, не толькі фізічныя, але і маральныя, бо арсенал мне добра вядомы самых розных катаванняў, якія прымяняліся ў 37-м годзе, і я для сябе ўнутры зразумела, што я, напэўна, вытрымаю ўсё, акрамя такіх, вось Ядвіга Беганская расказвала, што ёй прыносілі на блюдцы 5 зубоў, і казалі, гэта зубы тваёй сястры, не падпішаш тое, што трэба, то, значыцца, наступным разам будзе 10. І я зразумела, што, напэўна, вось гэта я не вытрымаю, а ўсё астатняе, ў прынцыпе, змагу. То бок,
У той момант, калі я шла на раду, калі я ўжо заходзіла ў гэтае памяшканне, то я была гатовая ўнутрана да барацьбы, была гатовая ўнутрана да дастаткова жорсткага развіцця падзей. Ну, вот, можна я вас пераб'ю? Учора о 12-й гадзіне у нас у эфіры быў Павел Латушка. Пасля эфіру ён попрасіў мяне прыехаць да пачатку пасяджэння рады, хоць мы ведалі, што на раду журналістаў не пусцяць, бо будзе закрытае пасяджэнне, але ён кажа, прыедзьце да пачатку, бо мы не выключаем таго, што на ўваходзе ўжо яшчэ да пачатку рады нас усіх могуць затрымаць. Вы калі ішлі на раду, у вас былі такія вот, ну, перасцярогі? Безумоўна. І я пайшла па Фабрыцыуса ад метро. Чаму я пайшла па Фабрыцыуса? Таму што акурат за кастрычніцкім раусам, проста за кастрычніцкім раусам знаходзілася ў 20-е гады, знаходзіўся дом, дзе жыў Дудар. Так, то бок для мяне было важна прайсці, я бачыла, а ён просто акурат за раусам, то бок я паглядзела і на міліцыю, і на раус, і на тэхніку, і ўсё астатняе. Яшчэ раз унутрана зразумела, што я гатовая да любога развіцця падзей. Вось, і атрымліваецца, што я прыйшла ў такім стане унутраным, што тое, што адбывалася на радзе, яно яму не адпавядала. Яно было значна больш мягкім, значна больш кампрамісным, значна больш спакойным, чым тое, на што я разлічвала. І тут, ну, да чаго я была ўнутрана гатовая. І адначасова мне ўвесь час дысаніравала тое, што адбываецца на вуліцах, тое, што адбывалася на Акрэсціна, тое, што мы зараз даведваемся вось такімі порцыямі пра людзей, катаваных 9-10 жніўня. І для мяне проста вось агульны тон рады і мэты агучаныя, і сыходзячы з майго ўнутранага стану, і сыходзячы з маіх нейкіх разуменняў таго, як гэта павінна было быць, яно падалося вельмі кампрамісным. То бок я ўнутрана для сябе вырашыла, што на такія кампрамісы я зараз унутрана не гатова. Я не гатова да дыялогу, прыкладам, з уладамі. Я гатова да ультыматумаў, я гатова да нейкай пазіцыі больш жорсткай, чым яна атрымалася. І дзіўна, што за гэтую самую мяккую з магчымых пазіцый зараз на людзей заводзяць крымінальную справу. Вось гэта адказ Юліі Аганавай, якая піша: навошта столькі слоў, проста спалохалася і збегла. Ну так вось, спадарыня Юлія, мала сцяжок бел-чырвона-белы на аватарку паставіць, трэба яшчэ уважліва ўмець слухаць. Толькі што Ганна Константиновна сказала пра тое, што яна хацела больш жорсткай і больш ультыматыўнай пазіцыі каардынацыйнай рады, чым тое, што яна пачула. Але от, як вы лічыце, а ўвогуле ёсць нейкая, ну, то есть дыялог і нейкія там перамовы, там круглы стол, ці яшчэ што-небудзь на сённяшні момант, на ваш погляд, яны, ну, как бы маральна не маюць права існаваць? Тут зноў жа як бы ёсць моя ўнутраная пазіцыя, а ёсць логіка, ёсць нейкія зусім іншыя, ну, то бок я ж не ісціна ў апошняй інстанцыі. І калі я ўчора разважала, калі я ўчора думала, як тут правільна, як і што, утрасала ўнутры сябе, то, канешне, такі вораган павінен быў бы быць кампрамісны, мягкі, спакойны абсалютна вораган, які менавіта на мэта якога ёсць дыялог. Гэта правільна. Проста, што гэта не той орган, які павінен быў там сакумуляваць пратэсты альбо ініцыяваць гэтыя пратэсты. Не, ён не для гэтага ствараўся, ён ствараўся менавіта для дыялогу, менавіта для таго, каб забяспечыць у крызісе палітычным, у якім зараз знаходзіцца грамадства, магчымасць гутаркі.
менавіта магчымасць гутаркі. І, канешне, ёсць вялікая колькасць людзей, якія гатовыя да гэтай гутаркі. І ёсць вялікая колькасць людзей, якія могуць весці гэтую гутарку. І гэта добра, што пакуль што ёсць такая рада, і я не ведаю, як калегі зараз знойдуць якія формы працы, існавання, але, канешне, існаванне такога органа было б карысна найперш уладзе. Найперш уладзе. Але вось той же самы Павел Латушка учора па заканчэнні пасяджэння сказаў, што была спроба учора ж звязацца з прадстаўнікамі ўлады. Я так разумею, тэлефанавалі некаму там з адміністрацыі прэзідэнта, але ніхто так і не адказаў. То есть той бок не пайшоў на дыялог, нават выслухаць, я так разумею, не захацелі. У гэтай сітуацыі вось вы асабіста бачыце сэнс у існаванні такой рады нават з такой мягкай пазіцыяй? Ну, я зараз не хацела б крытыкаваць і не хацела б казаць ніякіх словаў, якія могуць быць успрынятыя як крытыка, бо цяпер над людзьмі ўжо не проста дэклараваная, а сапраўдная пагроза. Таму, ну, я просто лічу, ну, амаральным, так, нейкія выказваць ацэнкі. Калі людзі вырашылі, што яны хочуць дыялогу, калі людзі вырашылі, што яны маюць права на гэты дыялог, то гэта правільна. Крыху не па тэме, але вот просто цікавяцца нашыя слухачы, гледачы. Можа быць вядома, калі Павел Севярынец павінен выйсці на свабоду? Павел павінен выйсці заўтра. І калі ён выйдзе, бо ніколі немагчыма быць упэўненымі, калі ён выйдзе, тут стаіць задача вельмі хутка расказаць яму пра тое, што адбываецца. А ўявіце сабе, ён трапіў за краты яшчэ тады, калі я працавала ў дзяржаўнай школе. Гэта было ў мінулым жыцці. Ён не бачыў нічога, што адбывалася тут. І, канешне, гэта такі момант і драматычны, вельмі цікавы, як гэта ў некалькі хвілінаў патлумачыць яму, што адбываецца. Мне учора, канешне, было шкада, што яго не было. Калі зняць усякія пагрозы, так, крымінальныя і гэтак далей, калі, ну так, абстрагавацца ад гэтага, то, канешне, учора ў радзе не хапала людзей кшталту Паўла з досведам, з разуменнем, з нейкім пэўнай выразнай стратэгіяй, якая павінна выбудоўвацца. Бо, канешне, зараз такі час, людзі, якія ў ім знаходзяцца ў гэтым часе, яны на сёння наўрад ці маюць пэўную стратэгію, бо мы ніхто не ведаем, што прынясе наступны момант, як з аднаго боку, так і з другога. То вось Павел выйдзе, ну і будзе неяк нешта рэагаваць. Пытанне ад Юрыя Істоміна, ну, ці, можа быць, проста ён выказвае сваё меркаванне, ўсяго 3 слова. Рада злівае пратэст. Вось вы таксама казалі пра мяккую пазіцыю. Ўсё ж такі, ваша меркаванне, ну, гэта проста мяккая пазіцыя, ці гэта зліў пратэсту? Зліў пратэсту – это такая эмацыйная фармулёўка. На зліў пратэсту можа спрацаваць усё, што заўгодна. Дзіўна было б чакаць, хаця, ну, усе мы такія наіўныя бываем. У звычайных людзей было чаканне, што рада акумулюе пратэст. І таму, калі яна не акумулявала пратэст, то ва ўсіх, ну, з'явілася такое пачуццё, што яна зліла пратэст. А рада, яна паралельна з пратэстамі фарміравалася. Стачкам, так, нацыянальны стачкам гэта орган, які акумулюе пратэст працоўных рабочых. А рада, яна і ў мэтах сваіх не ставіла акумуляваць пратэст грамадзянскай супольнасці, яна ставіла менавіта мэтай дыялог. Мы з вами разважалі, от неяк сустракаліся днямі на тэму таго, што неяк нечакана наша падзеленае грамадства аб'ядналася на гэтых акцыях пратэсту пад адным чырвона-белым сцягам, нават тыя пад яго і ўзялі ў рукі, хто раней яго адкідаў. Тым не менш,
Вось Джокер Forever піша: Зміцер, вельмі непрыемна гэта прызнаваць, але сістэма зноў атрымала перамогу. Раскол эліт не адбыўся, а вось раскол грамадства адбыўся, і гэта вельмі страшна. То есть мы зноўку гаворым пра раскол грамадства. Вы зараз да пачатку эфіра мне расказалі пра тое, як ідучы сюды бачылі калону машын з чырвона-зелёнымі сцягамі. Так што, раскол ўсё ж такі вярнуўся? Ён не вярнуўся, яго зрабілі. Гэта штучная абсалютна сітуацыя. На яго працуе ўся цяперашняя дзяржаўная прапаганда менавіта на раскол, менавіта на тое, каб людзі з тымі сцягамі адчулі людзей з гэтымі сцягамі не толькі чужымі, а ворагамі, прычым ворагамі у такім сэнсе 37-го года, тымі ворагамі, якіх можна палкі саваць у задні праход, якім можна рваць цела. І тое, што з гэтым адбываецца, гэта, сказаць па праўдзе, самае страшнае. Мне на сёння не так страшна думаць пра тое, што мы будзем жыць яшчэ нейкі пэўны час пры Александру Лукашэнку, колькі мне страшна думаць пра тое, у якім стане знаходзяцца вось гэтыя людзі, якія падтрымліваюць дзеянні цяперашняга рэжыму. Это праблема значна большая, чым праблема выбараў, фальсіфікацый і гэтак далей. Мы сёння размаўлялі з калегамі, я ўжо ездзіла сёння першы дзень на новай працы, і мы размаўлялі ў тым ліку і пра тое, ці магчыма на сёння, прыкладам, я вось унутры ці адчуваю я сілы дараваць калегам сваім па цэхе, якія ўдзельнічалі ў фальсіфікацыях. Мы ўчора калі размаўлялі ў радзе, калі я ўжо адмовілася, але я яшчэ размаўляла з чальцамі рады. Яны пыталіся, што, як, чаму я выходжу. І яны мне сказалі, што, Ганна, вы маглі б працаваць з настаўнікамі, вы маглі б абяцаць падтрымку і дараванне тым людзям, якія ўдзельнічалі ў фальсіфікацыях. І у мяне ўнутры нават для гэтага няма рэсурсу, разумееце? І я разумею, што я таксама падпадаю пад гэты раскол. У мяне няма ўнутры рэсурсаў для даравання не толькі фальсіфікацыям, разумееце? Трэба разумець, мы зараз размаўляем не пра выбары, не пра 9 жніўня. Мы размаўляем пра той раскол у грамадстве, які ў нас і да гэтага быў, проста што быў невідавочны. Ён не вяртаецца, ён быў і зараз штучна раздзьмуваецца, таму што тыя ж настаўнікі, як цэх, у іх ёсць віна перад дзецьмі, шмат він перад дзецьмі, акрамя фальсіфікацыі, разумееце? Тыя ж бацькі, прыкладам, якія выхоўваюць дзяцей у гвалце. Людзі, якія гвалтуюць свае сем'і, аб'юз, усе гэтыя праблемы, якія зараз лезуць праз уладу, праз рэжым, яны ж у грамадстве былі, і гэта самае страшнае, разумееце, што это не зваліш нават пратэстамі, это такі доўгі шлях, это шлях яшчэ даўжэйшы, чым мы зараз спрабуем палітычных пераменаў дабіцца. І вось тое, што зараз адбываецца вось гэтым штучным раскручваннем, штучным падзелам на два лагеры, проста з кожнай хвілінай расце вораг праблем, які нам усё адно давядзецца разграбаць, і, магчыма, не толькі нам, але і наступным пакаленням, таму што такія рэчы, як гатовасць апраўдаць катаванні, гатовасць апраўдаць гвалт супраць свайго народу, гатовасць апраўдаць незаконныя дзеянні кіраўніцтва, гэта матрыцы, выхаваныя ў дзяцінстве, ў сям'і, гэта не проста бярэцца. Это выхавана ў сям'і, это людзі з сям'і прыносяць у грамадства гатовасць да гвалту, да яго на апраўдання. І проста як зараз расце нацыянальнае, расце прыгожае незвычайнымі тэмпамі, гэткімі ж самымі тэмпамі зараз расце тое, з чым мы будзем працаваць яшчэ шмат гадоў. Дарэчы, сапраўды важную тэму вы закранулі. Гэта
я уже не один раз сутыкаўся, і прычым мне рассказывалі ўжо, да, рыхтуюцца зараз ужо бацькі, бы рыхтуюць дзяцей весці ў школу. І я уже не один раз чуў пра тое, як мы павядзем сваіх дзяцей да гэтых настаўнікаў, якія сваім удзелам у выбарчых камісіях і тым, што вот былі дадзеныя неправільныя вынікі, потому что мы ведаем, вот жывуць у раёне людзі, припісаныя там да адной школы. Яны там фактычна ўсе адзін аднаго ведаюць. Яны ведаюць, колькі іх людзей прыйшло 9 вечарам пад гэтую школу. Яны ведаюць, за каго яны галасавалі. Ім даюць іншы вынікі, яны зараз кажуць, як мы да гэтых настаўнікаў, якія мала таго, што хлусяць нам у вочы і укралі ў нашых дзяцей будучыню, аддадзім нашых дзяцей. Чаму яны іх навучаць? Хлусіць? Якую яны будуць нам літаратуру, ім там нейкія каштоўнасці даваць? Вот что вы ў гэтай сітуацыі, вот я не ведаю нават сказаць, паскажаце этим бацькам? Першае, што я хацела сказаць, што вы да гэтых настаўнікаў дзяцей вадзілі і раней. Гэтыя настаўнікі і раней фальсіфікавалі. Нічога такога асаблівага з гэтымі настаўнікамі не адбылося. Яны засталіся такімі самымі. Гэта проста у людзей расплюшчыліся вочы. Это першае. Другое. Настаўнікаў, якія ўдзельнічалі ў фальсіфікацыях, вельмі невялікі працэнт. Ад усёй настаўніцкай супольнасці, гэта, я не памятаю дакладную лічбу, но нават не 10. Іх вельмі мала. Шкада, канешне, што адміністрацыя моцна уключаная была, ублытаная ў фальсіфікацыі, але шараговыя настаўнікі, тыя, якія прыходзяць да дзяцей у класы, можа быць вялікая колькасць паралеляў, якія нават не сутыкаюцца з гэтымі людзьмі ў навучальным працэсе. Але, зноў жа, маючы ўнутры пэўную радыкалізацыю па гэтым пытанні, маючы ўнутры разуменне, колькі і без фальсіфікацый вінная сучасная школа дзецям і бацькам, колькі там адбываецца несправядлівага і без фальсіфікацый. Я хочу сказаць, што бацькоўская супольнасць – гэта тая супольнасць, якую школа баіцца больш, чым яна баіцца, прыкладам, праверак. Праверкі. Як працаваць з праверкамі, усе ведаюць. Як там неяк падбудоўвацца пад дзяржаўную сістэму, гэта школа ўжо навучылася даўно. А бацькоўская супольнасць – гэта заўсёды тая супольнасць, да якой школа прыслухваецца, да якой школа вымушана прыслухоўвацца. І калі бацькі будуць аб'ядноўвацца, калі гэта будзе канструктыўна, калі гэта не будзе крык, ведаеце, там лясканне дзвярыма і гэтак далей, а калі гэта будзе спакойная пазіцыя, калі гэта будзе пазіцыя, па якой настаўнікі, ўблытаныя ў фальсіфікацыі, будуць вымушаны даць тлумачэнні. Калі, магчыма, нехта з іх сыдзе, не будзе выкладаць у тым класе, у якім выкладаў, калі бацькоўская супольнасць вырашыць, што гэта правільна, так? Ну, то бок, я лічу, што спакойны, канструктыўны, але няўхільны ціск па пытанні фальсіфікацыях, выказванне сваёй пазіцыі, гэта, безумоўна, правільна. Леонид Тарасенко піша: пані Ганна, а можаце ўявіць шаноўнага гаспадара Зянона ў складзе рады? Гэта ж адразу зачыняе дзверы. Вельмі шкода, што вы сышлі. Разумны спакойны голас нідзе не бывае залішнім. Ну вось гэты разумны спакойны голас заклікаў да, ну і быў за ультыматыўную размову з дзеючай уладай. І вось з гэтай нагоды у мяне да вас пытанне. Вот вы ж бачылі заявы таго ж самага Лукашэнкі, які некалі абяцаў, што ён пасінелымі пальцамі трымацца не будзе за прэзідэнцкае крэсла, а потым, калі прыехаў на завод колавых цягачоў і пачуў сыходзь, то што сказаў? Сыйду, і выбары ў вас новыя будуць, толькі калі мяне заб'юць. З гэтай нагоды, ну вось,
ультыматыўны падыход, калі нават за мяккі падыход, якую заняла каардынацыйная рада, заведзена крымінальная справа, ультыматыўны падыход, ён, на ваш погляд, меў бы нейкі вынік? Напэўна, не. Напэўна, не. І так разважаючы, канешне, і рада яна ў пэўным сэнсе наследуе, з'яўляецца спадчыніцай аб'яднанага штабу. І мы ўсе бачылі, што вось гэтая спакойная, памяркоўная пазіцыя, якую займаў аб'яднаны штаб, яна была насамрэч вельмі эфектыўнай. Але тут вось якраз гаворка і ідзе аб тым, што ў раду павінны былі ўваходзіць людзі спакойныя, людзі не эмацыйныя, не такія, як я, людзі, якія умеюць стрымаць эмоцыі і сапраўды падумаць, чаго варты твой ультыматыўны падыход. Але я такая, як я. Я учора зразумела, што я не рэзаную з гэтай пазіцыі, а я не ўмею працаваць у камандзе, з якой я не рэзаную. Ось і ўсё. Владимир Карягин піша вам, відаць, улада лічыць дыялог фактам прызнання легітымнасці каардынацыйнай рады. Але як у грамадстве абысціся без дыялогу? Абстаноўка напружаная і дыялог патрэбны ў любой форме. Згодны з вами, спадар Карагин, што ж зробіш? Таня Гацура-Яворска піша, то бок рада сама па сабе, а пратэст сам па сабе? У рэзалюцыі напісана, што каардынацыйная рада падтрымлівае ўсе грамадзянскія ініцыятывы, якія скірованы на волевыяўленне народа. То бок яна не адмаўляе пратэстаў, але наколькі я зразумела учора з пазіцыі, мы ж спрачаліся і выказвалася пазіцыя ў спрэчках і гэтак далей, то так, пратэст гэта пратэст, а рада гэта не той орган, які павінен узначаліць гэты пратэст. Гэта проста яшчэ адзін інструмент, які утварала учора грамадства, яшчэ адзін інструмент для вырашэння нашых сур'ёзных пытанняў. Сергей Алексеевкаў піша, Лукашенко цягне беларусаў да грамадзянскай вайны. Вось як вы, в прынцыпе, вывучаючы ўсю гісторыю Беларусі, як вы лічыце, магчымыя, беларусы здольныя на грамадзянскую вайну? Як такой грамадзянскай вайны ў такім класічным разуменні на Беларусі ніколі не было, каб туды не былі ўблытаныя знешнія нейкія сілы. То я не маю зараз на ўвазе чэхаў, літоўцаў і палякаў, я маю на ўвазе рэжым, маю на ўвазе людзей, якія маніпулююць. То бок без знешніх маніпуляцый я не думаю, што беларусы здольныя на грамадзянскую вайну, але тое, што за апошнія 2 дні пры дапамозе дзяржаўнай прапаганды пагроза гэтая стала ўяўнай, то так. Дмітрый Кузьменко, у якога, відаць, праца такая глядзець усе эфіры Еўрарадыё і пісаць каментары, піша, калі купалаўцы возьмуць уладу, вывучыце беларускую мову. Спадар Кузьменко, беларуская мова дзяржаўная мова, і таму ведаць яе, ведаеце, это не злачынства супраць дзяржавы, а натуральны стан рэчаў. Улада зноў шые белымі ніткамі справы, зараз супраць каардынацыйнай рады. Мы памятаем, конечно, справу і белага легіёна, але ці пасля ўсяго таго, што улада пабачыла на вуліцах, гэта так справа, на ваш погляд, лёгка і разваліцца, як справа белага легіёна? Я не ведаю, зноў жа не маю кампетэнцыі, я не палітолог, не футуролог, і наогул мне зараз наогул вельмі цяжка аналізаваць
тое, што адбываецца ў такім тэмпе, у якім яно адбываецца, і тым больш, што я ўжо амаль усе душэўныя рэсурсы растраціла на ўяўленне катаванняў, якія я змагу перанесці. Вось, сказаць па праўдзе, мне думаецца, што гэтая справа заведзена найперш дзеля дэлегітымізацыі гэтага органа, дзеля таго, каб ён быў паралізаваны, бо былі перспектывы вялікія, то бок рада задумана вельмі эфектыўна, і калі б далі яшчэ 3-4 дні, сапраўды яна б магла працаваць на дыялог. Сапраўды, там ёсць у самой структуры, у самой задумцы гэтай рады ёсць магчымасці сапраўды наладзіць дыялог. І я думаю, што я спадзяюся, што калегам, ну і мне ў тым ліку, я не адмаўляюся ад удзелу ў паседжанні. Больш за тое, я учора лічыла галасы, калі абіралі прэзідыум. І я ўжо пакуль шла сюды, думаю, ну калі я таксама траплю пад гэтую крымінальную справу, я буду першы настаўнік, які трапіў пад пераслед за падлік галасоў. Чаму? Ну, напэўна, вы будете, вот, калі глядзець гісторыю, не першым настаўнікам, які спрабуе захапіць уладу. Ну, вот, калі ўзяць там... А у нас улада настаўніцкая на часцяком была ў 20-е гады. Я про тое і кажу. Чарвякоў, настаўнік, гэты наш Цішка Гартны, настаўнік Баліцкі, у нас Ігнатоўскі. Настаўнікі, конечно, у нас увесь час круцяцца побач з уладай. Таму нічога дзіўнага, ў прынцыпе, тут няма. Дмітрый Юруць, не ведаю, выбачайце, як правільна піша, цалкам згодны з Ганнай. Самае страшнае – гэта падзяленне людзей на тых, хто апраўдвае гвалт, і тых, хто ніколі з гэтым не змірыцца. Ну, а як тут змірыцца? Але мне ўсё ж такі вось адзін момант цікавы. Не толькі у самой Радзе, але і ў прэзідыуме Рады нобелевская лаўрэатка Светлана Алексіевіч. Вот я сабе зараз вельмі, цяжка мне ўсё ж такі уявіць, нягледзячы на тое, што можна ўсё уявіць, на што здольная наша ўлада, што Светлану Алексіевіч зараз пасадзяць на нейкую лаву падсудных за спробу захапіць уладу. Вы сабе такое уяўляеце? Не, я сабе такога не ўяўляю, і я не хачу, каб ніхто сеў ні на якую лаву падсудных. Гэта смешна, гэта абсалютная бздура. Такая крымінальная справа, як чалавек, які быў учора на паседжанні, і як чалавек, які чуў усе спрэчкі. Вось. А так, тое, што там, можа быць, сядзе ці не сядзе канкрэтна Светлана Александровна, гэта ж не вызваляе астатніх з-пад пагрозы, насамрэч. Нехта сядзе, нехта не сядзе, што ў нас это першы раз. Ірына Леончыкова піша: Ганна, гонар і годнасць нашай краіны. Калі б усе настаўнікі былі такімі, мы б былі самай шчаслівай нацыяй. Ну, вось тут вот пагаджуся. Сходу просто. Ну, я не ведаю. Тым не менш, Ганна, вы правы, трэба шукаць іншыя метады, трымайцеся. Але вот ваша парада. Таксама пыталіся, там вышэй пралістаў ужо вельмі шмат каментароў, усе нават у рэстрым мне не змяшчаюцца. Вот ёсць у вас бачанне, што рабіць? Я гляжу на эту ситуацию как абсолютно простый, звычайный человек. У меня не хапае головы на нейкую аналітыку сур'ёзную і на нейкія парады. Я не вучылася на гэта, я это не умею. Я просто могу сказаць са свайго пункту гледжання, што трэба не спыняцца. Што б ни было. Хотела сфармуляваць пра акрэсценае нешта, не магу. Нельга дараваць. Просто не спыняцца і не дараваць. Што б з намі не зрабілі, што б не рабілася навокал, якія б формы не прымаў пратэст
партызанскія ці не партызанскія. Тое, што было зроблена 9 і 10 жніўня, гэта нельга забыць, нельга прасціць, нельга дарабаць, нельга спыніцца ў любых формах, якія людзі лічаць для сябе магчымымі. Альбо гэта дыялог, альбо гэта пратэст, альбо гэта вывучэнне сваёй гісторыі, імкненне закрыць гэты гештальт ва ўсёй нацыі. Мы зараз пажынаем плады таго, што мы не ведаем, адмаўляемся ведаць сваю гісторыю, таго, што мы не расказваем у школах, таго, што мы самі не вывучаем. Мяне недавно запрасілі, як недавно, зімой, расказаць настаўнікам пра расстраляную літаратуру у вялікай колькасці настаўнікаў у Інстытут развіцця адукацыі. Передо мной сидели настаўнікі беларускамоўных школ, і слова «курапаты» ведаў толькі адзін малады настаўнік гісторыі. Адзін, а там было 45 чалавек. Адзін. Это было для меня такое потрясение, потому что там были географы, гісторыкі, філолагі, людзі, якія выкладаюць у беларускіх моўных школах. І яны просто не ведалі ні пра гэтае месца, ні пра гэтую гісторыю. Яны адкрывалі разам са мной, сядзелі, плакалі, там паказваюць прэзентацыі, расказвалі і так далей. Нам трэба гэты гештальт прагаворваць, унутры сабе думаць, таму што немагчыма ўявіць сабе тое, што рабілі з людзьмі 9-10 жніўня, і спыніцца нельга, як бы не было нам цяжка, і якія б формы наше неспынення не прыняло. Дзякуй вялікі. Вы тут, спадарыня Ганна, прымусілі плакаць палову нашых гледачоў, а іх тут некалькі дзесяткаў тысяч гэтым разам. Таму моцы. Ганна Севярынец, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце і глядзіце нас.